Грузавічок на сцёртых колах пад горку браўся ледзьве-ледзь. Хоць ёй не страшны ўжо быў холад, без слёз не ўсцерп было глядзець. Пасля Сцяпану тройчы запар адзін і той жа сніўся сон. Пад гэтай вось сасной разгатай наўзрыд галосіць, плача ён. Галосіць ён, а голас нейкі як незнаёмы, як не свой. А мой лісточак ты драбненькі, а зелянюсенькі ты мой. На гэтым голас абрываўся, як бы стрыманы пры людзях, і ўсякі раз ён прачынаўся з цяжарам страшным у грудзях. Садзіўся ў ложку ці на лаве і, як малы ў былыя дні, ужо не ў сне, а ў шчырай яве ад плачу тросся ў цішыні. А цераз год не стала і брата, яго найлюбага з братоў. Была такой жахлівай страта, што злёг, вярнуўшыся з кладоў. І зноўку сон, і зноў пакутны, і зноў не раз сасніў, не два. Ставок за вёскай цёплы, мутны, і ў ім шчаслівая дзятва. І Лёнік, брат, крыху старэйшы, з усімі цешыцца ў вадзе, а ён каменьчыкамі жэўжык, абстрэл іх з берага вядзе. Вядома, толькі каб спалохаць, ды на бяду зрабіў пралік. Каменьчык трапіў брату ў локаць, і ён пачуў нямоцны ўскрык. Магла б услед настаць адплата, а брат не выйшаў з вады, стаіць на водмелі і плача, як храпак, белы і худы. Дагэтуль плача несціхана у снах ягоных па начах. І гэта мучае Сцяпана і на душу наводзіць страх. Няўжо я мог так правініцца, так нечым скрыўдзіць у бядзе, што іншым мне ён не прысніцца, а толькі плачучы ў вадзе? Няхай бы ён тады пагнаўся, злавіў і добра мне натоўк. Чаму навек застаўся неадквітаным гэны доўг? Стаяў вячорка пад сасною і скрушна горка шкадаваў, што рэдка бачыўся з сястрою, гадамі ў брата не бываў. Не з роднай хаты адляцелі іх душы, з клетак гарадскіх. Яны ж абое захацелі, каб тут у дол паклалі іх. Сцяпан акінуў вокам далі: бары, палі, лугі, сады. А мелі розум, што абралі на супачын свае клады. Мясціна, слаўная на зайздрасць, сюды не сорам з кірмашу. Ну што ж, вярнуся ў хату зараз, скажу таксама Тамашу. Калі памру, абавязкова вязі мяне ў бацькоўскі край. І тут, на могілках вясковых, у родным доле пахавай. Скажу: уваж і не пакрыўдзі, не пахавай, браточак, там, куды на свежы насып прыйдзе ўкрасці кветкі п'яны хам. Тут не рабуюць марадзёры слязамі зрошаных магіл. Паклон прынёсшы в смутку горы, тут не надломваюць вяргінь. Ці не Стафан, каб не змыліцца, прыйшоў з памінкам на пагост? Вячорка ўздрыгнуў. На сцяжынцы стары з кійком, Валента Дрозд. Ну так, той самы Дрозд Валента, сухенькі згорблены дзядок, што кожны год, як прыйдзе лета, малечу кліча ў свой садок і надзяляе ўсіх удоваль духмяна спелай смакатой. Яго ў суровы час нядоля навек зрабіла сіратой. Сыноў абодвух лейтэнантаў не дачакаўся дзед з вайны. Ніхто сказаць не можа нават, дзе пахаваныя яны. Старую ў час блакады ў лесе схапілі злыдні і на здзек за белы свет у рабства звезлі. Там ад пакуты згасла дзесь. Дачку з грудным яшчэ дзіцяцем тут расстралялі ў барку. У тыя ж дні не стала і зяця, склаў галаву на паліку. Адзін застаўся дзед, каб скруху гадамі нянчыць пад страхой. Сватоў і сваццяў не паслухаў, сказаў: «Як-небудзь сам сабой». Сцяпан узрадаваўся старому, як згадцы светлай у жыцці. Прыйшоў, наведаўшыся дому, сюды не можна не прыйсці. Так, не можна, род звядзецца, калі магіл не шанаваць. Стары падняў з травы вядзерца, а я его з хварбай маляваць. Дачку ж маю ты знаў, Мальвіну, з дзіцяткам тут іх вечны сон. Вось і прыходжу на магілу. Унь, агароджа між сасон. Сцяпан зазначыў: так маліцца ідуць у храм дзяды ў гадах, у чыстых чорных нагавіцах, у чаравіках на шнурках. Кашуля сіняя на выпуск і паясок па жываце. Што ж, не карэнне драць на выспу? А як вы, дзядзька, жывяце? Пакуль што Бога не турбую. Жыву, магілу во гляджу. Прыйду, дзе трохі пахварбую, папраўлю, кветкі пасаджу. Прасілі ў дом перастарэлых. А што ў тым доме мне рабіць? Сярод такіх, як сам, згрыбелых. За што там вока зачапіць? Я ж тут яшчэ пры дзеле нават. Вяроўкі ўю, пляту кашы, які б ні быў для рук занятак, усё ж палёгка для душы. От заадно перажываю, гнятуся думкаю адной, што калі дойдзе ўжо да краю, дам людзям клопату сабой. Сцяпан з Валентам развітаўся і з пачуццём якоїсь віны зноў па сцяжынцы ўніз падаўся, ускрай той самай збажыны. Зноў гралі конікі, што сілы, ды ён не чуў, быў повен дум. Чаго мы ходзім на магілы? Што нас вядзе пад сосен шум? Ці жаль, ці страх, ці проста звычай, ці неўсвядомлены абрад, ці нейкай сілай таямнічай жыве ў нас памяць цяжкіх страт? Чаго ідзём? Паплакаць горка, паспавядацца, клятву даць? Ці можа, з гэтакіх пагоркаў сваё жыццё нам лепш відаць? Свой шлях у пошуках і ўдачах, у заблуджэннях і грахах? Ці ў гэткі час ясней мы бачым радзімы бацькаўшчыны шлях? Ужо даўно і косці стлелі, зямлёй зрабіліся даўно, а мы ідзём у прасвятленні аддаць пашану ўсё адно. А мы ідзём і садзім кветкі, і з болем думаем падчас. Ці будуць так нашчадкі, дзеткі прыходзіць некалі да нас? Чаму ж нам ведаць гэта важна? Таму, што ў вечны супакой нам не з жыцця сыходзіць страшна, а з добрай памяці людской. Калі б ды так, калі б ды кожны з маленства думаў з першых лет, які, ці светлы, ці прыгожы пакіне ў памяці ён след. Ты где там? Вучымся з пагардай на сэнс жыцця глядзець, няўцям, што жыць адно тады і варта, калі рабіць дабро людзям. Рабі дабро, хоць нават коштам апошніх сіл, апошніх мук, і не пытай, каму, завошта, рабі без просьбаў і прынук. І не турбуйся сам, ці глуха закончыш ты свой круг зямны, ці па значэнню і заслугах, з аб'явай, доступ да труны. Чаму ж, таварыш ненаежац, так не па-людску ты жывеш? Што сямярым спажыць належыць, адзін бярэш, грабеш і рвеш. Усё, чым грудзі ты азвончыў, што нахапаў ты за жыццё, усё абсыпецца аднойчы, як з дрэва восенню лісцё. І толькі неба гляне сумна на плён нікчэмнай мітусні, якой ты гэтак неразумна ахвяраваў гады і дні. А застанецца што? Маўклівы граніт на нейкай там вярсце. Чаго ж мы ходзім на магілы? Чаго душа баліць няўсцерп? Сцяпан, углыбіўшыся ў думкі, ішоў па сцежцы нібы ў сне і не заўважыў, як ля Пунькі зноў апынуўся на гумне. Глядзіць, Тамаш насустрач раптам. Відаць, ён толькі што з касьбы. У пылі ўся яшчэ апратка, і твар ад поту аж рабы. Ну, ашчаслівіў ты, брат, маці, здароў, Сцяпан, здароў, Тамаш. Са мной не вельмі абдымайся, глядзі, касцюм свой не замаж. А ліха з ім, маім касцюмам. Ну як ты тут, браток, кажы? Убачыш сам, як пагасцюеш, усяк, і хлеб ем, і каржы. Ты што, і сёння на рабоце? Адгулу нават не прасіў. Грэх пры такой гуляць пагодзе, хоць да паўдня, а пакасіў. Дырэктар з просьбай палічыўся б. Я сам, ты знаешь, не магу. Сабе сылгаць бы навучыўся, зімой каровам не салгу. Ты бач яго, не можа ўзімку сылгаць каровіным вачам. Прысядзем, можа, на хвілінку. Ці ты патрэбен вельмі там? Не я, а ты. Там муліць многім з табой пабачыцца. Хадзем. А мы паспеем, пагамонім. Ты ж мо прыехаў не на дзень?